Адзін з самых улюбёных заняткаў Лукашэнкі і ягонай світы прапагандыстаў ездзіць па беларускіх заводах. Так было амаль 20 год таму. И пусть пашут вместе с тобой день и ночь, пока не выйдете на тот уровень, когда я буду видеть, что у вас что-то получается. Тое самае и цяпер. Будем поддерживать не только вас, но все предприятия, которые будут строить, развиваться и так далее. Але сёння мы раскажам пра заводы, якія Лукашенко ніколі не наведае, якія ніколі не пакажуць камеры праладных тэлеканалаў. Чаму? Бо іх зачынілі ў гады кіравання Лукашэнкі. Запусціць заводы – гэта адно з самых вядомых абяцанняў Лукашэнкі з выбарчай кампаніі 94-го году. Не перажыў гэтага запуску рэчыцкі завод «Рытм», які ў савецкія часы рабіў дэталі для касмічных караблёў, вайсковага комплекса. А пры Лукашэнку – побытавую дробязь кшталту будзільнікаў. У пачатку 2000-х завод прызналі банкрутам, а пасля перадалі іранскаму інвестару. Пачаць ён хацеў ад меднай катанкі, а працягнуць вытворчасцю пазадарожнікаў Defender. У планах было нават размясціць там беларуска-іранскі універсітэт. Але вось што пабачылі там аматары закінутых будынкаў у 2021 годзе. Такое чувство, как будто мы в Чернобыле, потому что вокруг полная разруха, выбитые окна, валяются трубы, и вокруг все заброшено абсолютно. Ни одно здание не работает. Гэта самы вялікі закінуты аб'ект Гомельшчыны. Вясной 22-го года рэшткі сакрэтнага завода распрадавалі на аўкцыёне. «Рытм» – не адзін завод у Рэчыцы, які не перажыў лукашэнкаўскага запуску. Пару год таму супрацоўнікі мясцовага тэлеканалу зрабілі просты аналіз, які можа зрабіць кожны, у тым ліку і вы. Яны ўзялі тэлефонны даведнік 93-го года і паглядзелі, якія ж з заводаў больш не існуюць. Няма, напрыклад, вінзавода, завода мастацкай керамікі, камбіната будаўнічых матэрыялаў, маслазавода, гідролізнага завода, абутковай фабрыкі. Піўзавод фактычна ператварылі ў вялікі склад. На месцы Рэчыцарэмбуда зараз толькі некалькі арандатараў. Але 30 год беларусаў пераконваюць, што ім шалёна пашанцавала з кіраўніцтвам. Былі б яны якой-небудзь Літве, то напакутваліся б спаўна. Завод по производству электроники «Экранос» закрылся в 2006 году. Текстильная фабрика «Алитус» ликвидирована. Производство электродвигателей в Вильнюсе – тоже часть истории. Як гэта не дзіўна, менавіта ў Літву за апошнія некалькі гадоў выехала амаль 50 тысяч беларускіх рабочых. Менавіта ў пошуку працы. Няўжо яны не глядзяць БТ, СТВ і АНТ? Мы будем в будущем поддерживать заводы, фабрики. Абяцанне 30гадовай даўніны Лукашенко аднавіў днямі ў Дзяржынску. Тым часам у гэтым раённым цэнтры і раёне Менскай вобласці за гады кіравання Лукашэнкі зачынілі ўжо не адну вытворчасць. Прыблізна ў 2009 годзе там зачынілі дзяржынскі маслазавод. Яго запусцілі ў 1959 годзе. Цяпер ён выглядае вось так. Там ужо часткова абваліліся сцены, цячэ дах. Але не толькі там. Ідзем далей па краіне. Вось так цяпер выглядае браслаўскі льнозавод. Завод пабудавалі яшчэ ў БССР, зачынілі яго ў 2010 годзе. Такі ж лёс у 2021 годзе спаткаў і Міёрскі льнозавод побач з Браславам. У завода была запазычанасць перад 47 крэдыторамі на больш як 5 мільёнаў рублёў. У тым ліку і даўгі перад рабочымі. А яшчэ за 2 гады да закрыцця на заводзе атрымалі новую тэхніку і пашыралі плошчу пасеваў. Нанялі нават механізатараў. Пасля ліквідацыі 50 чалавек страцілі працу. Цяпер там сумнае відовішча. Не лепш і ў Пацвіллі, гэта таксама Віцебшчына. На льнозаводзе там працавала больш за 100 чалавек. Яго зачынілі ў 2017 годзе. Але параза, як вядома, сірата. Хто захоча расказваць пра заводы, якія пацярпелі паразу? Іншая справа – перамога. Але ў яе ў Беларусі адзін герой. Лукашенко выратаваў ліфтмаш. Лукашенко выратаваў камунарку. У Віцебску экскурсіі на заводы, якія ратуе Лукашенко. Калі Лукашенко прыйшоў да ўлады 30 год таму, ён марыў запусціць заводы дзякуючы таннай расійскай сыравіне. Дзеля гэтага ён і пайшоў на саюз з Расіяй.
На выхад з крызісу гэта тады сапраўды паўплывала. Ужо ў 97 годзе тэмп росту беларускай эканомікі дасягнуў 11,5%. Але для некаторых танная сыравіна стала тупіком. Пра гэта ведае калектыў Наваполацкага заводу БВК бялкова-вітамінных канцэнтратаў. Але туды экскурсіі няма. З канца 70-х гадоў ён быў вядомы як біяхімічны завод, які быў адным з найбуйнейшых у ланцугу 8 пабудаваных па падобным праекце заводаў Савецкага Саюзу. Ён быў важнай доследнай пляцоўкай для інавацый савецкай мікрабіялагічнай прамысловасці. Цяпер ён выглядае вось так. У 2012 годзе Лукашенко сваім указам перадаў завод прыватнай кампаніі, якая мелася заплаціць даўгі і да 2021 году інвеставаць туды ажно $270 мільёнаў. Паводле планаў, там павінны былі стварыць вытворчасць па перапрацоўцы нафтапрадуктаў. Беларусь тады шмат зарабляла на таннай расійскай нафте. И потом представьте себе, что завтра нет России. Потерпела поражение, крах и прочее. Расія не знікла, але перакрыла схему растваральнага бізнесу для Беларусі, і завод аказаўся непатрэбным. Пасля там планавалі адкрыць 3 розныя заводы, але ў чарговы раз нічога не атрымалася. Тэрміны рэалізацыі інвестпраектаў увесь час мяняюцца. Паводле апошняга указу Лукашэнкі, цяпер усе тэрміны рэалізацыі змяняюцца з 24 года на 27. Віцебская мэблевая фабрыка існавала ў горадзе каля 100 гадоў. Ліквідавалі яе ў 2015 годзе. Ужо праз 4 гады тэрыторыя заводу ператварылася ў незаконны сметнік, пра які расказваў мясцовы тэлеканал. Пластык, покрыўкі, ёсць нават небяспечныя ртутныя лямпы. Утылізацыя падобных адходаў патрабуе фінансаў, таму іх уладальнікі вырашылі зэканоміць. Пра лёс некаторых былых заводаў можна даведацца на сайце аўкцыёнаў. У Докшыцах, напрыклад, прадаюць завод па вытворчасці прадуктаў харчавання, які раней належаў Віцебскаму мясакамбінату. Гэты завод забралі за даўгі, а дырэктару цяпер пагражае 12 год турмы. У 92 годзе ў Наваградскім раёне пачалі будаваць лікёра-гарэлачны завод. Але ў 2020 годзе зразумелі, што не дадуць рады і кінулі справу. Хацелі знесці, але і на гэта не было грошай. Цяпер яго таксама спрабуюць прадаць. Ліквідацыі заводаў не спыніліся і не спыняюцца. Напрыканцы мінулага году улады адклалі банкрутства 3 буйных прадпрыемстваў. Гэта «Строймаш», створаны яшчэ ў 1953 годзе. Ён займаецца вытворчасцю будаўнічага і кранавага абсталявання. В Беларуси без участия завода не обходится ни одно крупномасштабное строительство. АЭС, аквапарк, Чижовка-арена. Час яму далі да 30 чэрвеня 2024 года, то бок днямі вырашыцца ягоны лёс. Да канца наступнага году далі час заводу «Рэміт», які ўваходзіць у структуры Мінтранса. Там вырабляюць камплектуючыя да аўтобусаў і тралейбусаў, запчасткі для сельгастэхнікі, вырабы для добраўпарадкавання і азелянення тэрыторый. У 2011 годзе набліжанаму да Лукашэнкі бізнесоўцу Шакуціну прадалі Дзяржынскі мотора-рамонтны завод. Ён зарабіў з яго прадпрыемства «Салео». Назву холдынгу дала песня Алены Ланской на Еўравізіі. Спявачку тады спансараваў Курат Шакуцін. Гэты завод – адно з нямногіх прадпрыемстваў у краіне, якое вырабляе гідраўлічныя камплектуючыя для мабільнай тэхнікі. За першыя 3 гады Шакуцін звольніў з заводу 600 чалавек, але гэта не перашкодзіла Лукашэнку наведаць «Салео» ў 2014 годзе і хваліць гэтую вытворчасць. То, что я вижу, то это абсолютно не отличается по виду, даже по виду, от лучших мировых образцов. У 2020 годзе холдынг апынуўся на мяжы банкрутства. Кампанія 4-й год у працэсе санацыі, то бок аздараўлення. Лукашенко днямі быў у Дзяржынску, але правяраць, як ідзе працэс аздараўлення «Салео», ён не стаў, абмежаваўшыся прадпрыемствамі, дзе праблем нашмат менш. Нехта скажа: «От, вы выбралі пару заводаў, якія зачыніліся і спрабуеце нас пераканаць, што гэта масавая з'ява і што Лукашенко нібыта не запускае заводы». Раю звярнуць увагу на афіцыйную статыстыку. З 1995 года у Беларусі паслядоўна змяншаецца колькасць рабочых, якія працуюць на дзяржаўныя прадпрыемствы. 30 год таму на дзяржаўную форму ўласнасці ў краіне працавала 64,5% беларусаў, а ў 23-м – 38%. Гэта амаль на палову менш. Зрэшты, многія з дзяржаўных заводаў датацыйныя. Больш за 60% беларусаў працуюць сёння на прыватных або замежных прадпрыемствах,
А дзяржаўных з кожным годам робіцца менш і менш.